Евангелие паводле Лукі. Езус, узяўшы з сабою Пятра, Яна і Якуба, узышоў на гару памаліцца. Калі маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і адзенне ягонае стала бліскуча белым. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Маісей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Єрусаліме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Таму зробім 3 шатры. Адзін табе, адзін Маісею і адзін Іллі». Не ведаў ён, што кажа. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх. І спалохаліся яны, калі тыя ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». Калі гучаў гэты голас, Езус застаўся адзін. А яны маўчалі і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі.